На Белсаце навіны коротка пра галоўнае распавяду я, Юлія Лабанова. Вітаю. Непрызнанне выбараў, легалізацыя і стыпендыі на навучанне для беларусаў. Святлана Ціхановская завершила візіт у Эстонію. Абраная прэзідэнтка Беларусі сустрэлася з кіраўнікамі міністэрстваў замежных справаў, адукацыі, культуры, унутраных справаў. Вялося пра выдачу візаў і відаў на жыхарства, а таксама пашпартоў замежніка беларусам у Эстоніі. З міністаркай адукацыі Ціхановская абмеркавала магчымасць выдаваць дадатковыя стыпендыі для беларускіх студэнтаў, увесці беларускую мову навучання ў некаторых школах Таліну. У МЗС беларуская лідарка папрасіла падтрымаць пазоў Літвы ў міжнародным крымінальным судзе супраць рэжыму Лукашэнкі, вылучыць сродкі для беларускіх палітычных вязняў і дэмакратычных арганізацыяў, ды не прызнаваць прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. Пра падтрыманне беларускіх дзеячаў культуры ды пераклады беларускай літаратуры на эстонскую вялося ў міністэрстве культуры. У Менску часова перакрыюць асобныя адцінкі дарог. Па іх будуць перасоўваць спецтэхніку. Міліцыя просіць паставіцца з разуменнем. У сталіцы трываюць вучэнні перад выбарамі. Асноўная мэта – выявіць і зрабіць захады ў дачыненні кожнага экстрэміста, які робіць замах на правапарадак у бяспеку ў краіне, не дапусціць уцягвання грамадзянаў у супрацьпраўную дзейнасць. Будучыя выбары павінны прайсці ў спакойнай абстаноўцы. У планах сёння таксама зладзіць штурм аднаго з менскіх гандлёвых цэнтраў, якога менавіта не паведамляюць. Правядзенне маштабных вучэнняў МУС анансаваў напярэдадні. Яны будуць доўжыцца да 22 лістапада, закрануць Менск і абласныя цэнтры. Эвакуацыю ж сталічнага экспабелу зладзілі напярэдадні і не з прычыны вучэнняў міліцыі. 12-гадовы падлетак патэлефанаваў у гандлёва-забаўляльны цэнтр і паведаміў, што аб'ект замінавалі. Хлопца затрымалі. Он решил пошутить. Каким образом? Позвонил охраннику рынка, сказал то, что заложил 2 тротиловые бомбы. Если через 5 минут не эвакуируете людей, то рынок взорвется. Крымінальная адказнасць за гэтага роду жарты пачынаецца з 14 гадоў, пагражае тэрмінам да 7 гадоў зняволення і прадугледжвае кампенсацыю выдаткаў на рэагаванне. Паколькі фальшывае паведамленне пра замінаванне зрабіў падлетак маладзейшага веку, ягоныя бацькі маюць пакрыць фінансавыя выдаткі службам рэагавання. Не дала рады з кіраваннем, сутыкнулася з аўтамабілем і выехала на сустрэчную поласу. ДТЗ з удзелам некалькіх аўтаў адбылося ў Менскім раёне. Відэа дарожна-транспартавага здарэння, што адбылося напярэдадні, апублікавала выданне «Наша Ніва». За стырном БМВ была 19-гадовая жыхарка Лагойскага раёну. Пазадарожнік адкінула на аўтамабіль «Фольксваген». Кіроўца гэтага транспартавага сродку пацярпеў, яго даставілі ў шпіталь. Адляцелае кола ад БМВ пашкодзіла аўтамабіль МАЗ. Раніцай у Турцыі абнавілі пошук зніклых беларусак, якія выправіліся там у горы дзеля альпінізму. Паводле МЗС Беларусі дыпламаты трымаюць сталы кантакт з кампетэнтнымі органамі ў Турцыі. Пошукавыя працы на зямлі і ў паветры трываюць 3 дні. Сувязь з Валентінай і Марыяй Іванковымі знікла 18 лістапада. Дзяўчыны могуць быць у раёне горнага хрыбта Алада-Глар, самага высокага ў турэцкіх таўрах. Амбасада США ў Кіеве зачынілася на дзень. Дыпламатычнае прадстаўніцтва атрымала інфармацыю пра пагрозу маштабнага паветранага абстрэлу сёння з боку Расіі. Грамадзянам США рэкамендуюць быць гатовымі неадкладна спусціцца ва ўкрыцці ў выпадку аб'яўлення паветранай трывогі. Паводле кіраўніка Цэнтру супрацьдзеяння дэзінфармацыі пры Радзе нацыянальнай бяспекі і абароны Украіны Андрэя Каваленкі, цягам месяцаў расейцы назапашвалі ракеты для ажыццяўлення серыі атак. Гэта Х-101, калібры і балістычныя ракеты. Прэзідэнт США Джо Байден адобрыў пастаўку Кіеву супрацьпяхотных мінаў. Пра гэта са спасылкаю на сваёй крыніцы паведаміла выданне «Washington Post». Доўгі час адміністрацыя Байдена адмаўлялася перадаваць Украіне супрацьпяхотныя міны, бо яны ўяўляюць вялікую рызыку для цывільнага насельніцтва. Цяпер у Пентагоне думаюць, што пастаўка мінаў – адзін з апошніх крокаў, які Белы дом можа ажыццявіць, каб запаволіць наступ расійскай арміі. Украіна, ў сваю чаргу, забавязалася не ўстанаўліваць іх у густанаселеных раёнах. Варта адзначыць, што Расія выкарыстоўвае супрацьпяхотныя міны з самога пачатку поўнамаштабнага ўварвання ва Ўкраіну. Гаспадарства, даведацца актуальныя навіны вы можаце і ў нашым тэлеграме. QR-код на вашых экранах. Падпісвайцеся на канал, калі вы жывеце не ў Беларусі, і заставайцеся ў курсе апошніх падзей разам з Белсатам. У мяне на гэтым уся інфармацыя, падсумаванне інфармацыйнай карціны дня глядзіце о 20-й аб'ектыве. Заставайцеся з намі.